приглашаем сюда вперед. Хотите все сюда, приглашаем, отходим от мамы, пап, таты и приглашаем всех вперед.
Святого. Amen. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Вітаю всіх присутних на Святої Мші. Сьогодні неділя, день, який діти. Що ми повинні робити? Приходить у костел, каб споткатися з ким? До кого ви в гості прийшли? З Паном Богом. Каб зустрітися на Святої Мші, ми прийшли сьогодні всі у гості до Пана Бога. І Він усіх нас зустрічає. І, звісно, вельми радується, коли ми приходимо. Маємо можливість подякувати Пану Богу сьогодні за прожитий тиждень, за всі отримані ласки. І попросити у Бога сили на новий навчальний тиждень, який розпочинаємо, щоб Бог благословив нам одарував потрібними ласками. Подчас цієї святої мші я доручаю Божій милосердності святої пам'яті Шешко Станіслав у першу годовину після смерті, просячи, щоб милосердний Бог пробачив всі гріхи і провини, які він учинив у житті земному і долучив його до супольності святих у Володарстві Небесному. Так само переживаємо 40-годинне набоженство, адорацію на святейшого сакраменту перед урочистостю узвіження Святого Крижа, перед парафіальною урочистостю і просимо Ісуса Христа, щоб наповнив наше серце любов'ю, справжньою любов'ю, живою любов'ю, щоб эту любов'ю ми вміли ділитися з іншими. А щоб ми могли годно удзельничать у гэтай найсвятейшей ахвяры, станем правде и вызнаем перед Богом свои грехи. Споведаюся Богу всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейший, за усётый Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Усемогутний и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного.
Боже, створитель и владар всего сусвету, глянь на нас и да поможи нам служить Тебе всем сердцем, как мы могли познать Твою милосердность, проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живи, владарицу едности Духа Святого, Бог прозу все веки вечные. Читання книги мудрості Сіраха. Гнев і злость – агідні речі, і чоловік грешний буде подуладний їм. Той, хто помстить, зведає помсту від Бога, який докладно запомнить грехи ягоні. Даруй несправедливость ближнему своему, і тоді, коли будеш молитися, твої грехи даровані будуть. Коли чоловік триває у гневі на чоловіка, то ці може він шукати оздоровлення від Пана. Коли до такого ж чоловіка, який сам не має милосердності, то ці може він молитися о пробаченні грехов своїх. Коли сам він, будучи тілесним створенням, триває у гневі, то хто ж злітується над грехами ягоними? Пам'ятай про опошні речі і перестань ненавидеть. Пам'ятай про тління і смерть і заховай заповіді Пана. Пам'ятай про заповіді і не гнівайся на ближнього. Пам'ятай про заповідь Найвищейшого і не зважай на провини ближнього. Гэта Слово Божие. Милосердный Господь и ласкавый, милосердный Господь и ласкавый, благослови душа моя Пана, и все нутро мое имя Его святое. Благослови душа моя Пана, и не забывай про все Его добродействы. Милосердный Господь и ласкавый, и Он отпускает все беззакония Твои, и вылечивает все Твои хворобы. И Он житье Твое ратует от загубы, литостью и милосердностью Тебе коронует. Милосердный Господь и ласкавый, не злуется вечно и не палает гневом навеки, не поступая с нами поводле грехов наших, и не отплачивая поводле провинам наших. Милосердный Господь и ласкавый, бо як высоко узносится небо над землею, настолько великая милосердность Пана до тих, хто Його боится. Як далеко усход от заходу, так отдалил от нас Он наши провины. Милосердный Господь и ласкавый. Читання
Чытанне паслання святого апостола Паўла да рымлянаў. Браты, ніхто з нас не жыве для сябе, і ніхто не памірае для сябе, бо калі мы жывём, то жывём для Пана, калі ж паміраем, для Пана паміраем. Таму ці жывём, ці паміраем, мы належым Пану, бо дзеля гэтага Хрыстус і памёр, і ажыў, каб панаваць і над мёртвымі, і над жывымі. Гэта Слова Божае. Пане з вами. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. У той час Петр падышоў да Езуса і сказаў яму: «Пане, калі мой брат будзе грашыць супраць мяне, колькі разоў я павінен прабачаць яму? Ці аж 7 разоў?» Езус адказвае яму: «Не кажу табе, што аж 7 разоў, але ажно 77 разоў. Таму валадарства нябеснае падобнае да караля, які захацеў разлічыцца са сваімі слугамі. Калі ён пачаў разлічвацца, прывялі да яго аднаго, які вінен быў яму 10 000 талантаў. Паколькі той не меў чым заплаціць, то гаспадар загадаў прадаць яго і жонку, і дзяцей, і ўсё, што ён меў, і заплаціць. Тады ўпаўшы слуга кланяўся перад ім і казаў: «Будзь великодушны да мяне, і ўсё табе дам». Гаспадар, злітаваўшыся над гэтым слугою, адпусціў яго і дараваў яму доўг. А калі гэты слуга выйшаў, знайшоў аднаго з сабратоў сваіх, які вінен быў яму 100 дынараў, і, схапіўшы яго, душыў, кажучы: «Адай мне, што вінен». Тады сабрат яго ўпаў да ног ягоных і маліў яго, кажучы: «Будзь великодушны да мяне, і аддам табе». Але той не захацеў, а пайшоў і пасадзіў яго ў вязніцу, пакуль не аддасць доўгу. Сабраты яго, убачыўшы, што здарылася, засмуціліся і, прыйшоўшы, расказалі гаспадару свайму ўсё, што сталася. Тады гаспадар ягоны паклікаў яго і сказаў: «Нягодны слуга, увесь твой доўг я дараваў табе, таму што ты папрасіў мяне. Ці ж не належала і табе змілавацца над сабратам тваім, як і я змілаваўся над табою?» І, разгневаўшыся, гаспадар ягоны аддаў яго мучыцелям, пакуль не верне яму ўсяго доўгу. Так і Айцец мой нябесны зробіць вам, калі кожны з вас ад сэрца вашага не даруе брату свайму». Гэта слова Пана. Похваленный Иисус Христос. Детки, отойдите крышечку, каб я этой декорации не попсовал. Так, назад трошечки отойдите. Не бойтесь, я не кусаюсь, хоть я такие великие. Я не шмат ем. Просто витаминов шмат ел. У дзяцінстве тому вырос. Скажите, калі ласка, вы сюды пришли куды? У костёл. Малайцы. Чаго пришли в костёл? Что помолиться? Малайцы. А можно сказать, что вы пришли в гости до Пана Бога ці не? Да. А калі мы приходим в гости, что робим? Вот до вас гости приходят, ці вы в гости ходите?
Што трэба рабіць, калі ідзеш у госці? Дарить подарки. О, супер! Трэба дарыць падарункі. І пытанне да вас усіх. І што ж мы можам падарыць Пану Богу? Кветкі. Нашу молитву. Ну, нашы малітвы, добра. Але я хочу сказаць, штосьці большае, акрамя малітвы, можна падарыць Пану Богу. Наше сердце. Наше сэрцы. А што для Пана Бога можна яшчэ падарыць? Добрые учи. Добрыя ўчынкі. А што яшчэ? А асабліва, ведаеце, я хочу сказаць, у вас, дзеткі, можа, гэта атрымаецца. Але вот у старэй, чым чалавек становіцца больш дарослым, то гэты падарунак усё цяжэй і цяжэй дарыць Пану Богу. Загадкамі, ксёндз. Ну, як вы думаеце, што можна падарыць Пану Богу? Свою душу. Ну, душу, так, як у падарунак, але што? Можна падарыць Пану Богу. Пытайцеся у каго хочаце, у сестры Галіны, калі хочаце, у старэйшых, пытайцеся, калі не ведаюць, што можна падарыць і ў нядзелю, і ў панядзелак, і аўторак, і сераду, і чацвер, і пятніцу, і суботу для Пана Бога. Сестра Галіна, ведаеце? А як вы думаеце, што кожны з нас можа падарыць Пану Богу? Прыйшлі ў касцёл, да, але вот што? Что? Супер. Час для молитвы. Время. Чым чалавек становіцца старэйшым, тым гэтага часу, на жаль, чамусьці, становіцца меней. Бо чалавек, туды трэба збегаць, туды трэба збегаць. Вы, дзеці, занятыя ці не? Раскажыце, шмат у вас часу ці не? Времени? Много, да? І чым вы гэта время займаецеся? Канікулы як правялі? Лето. Бегали, прыгали, катались на велосипеде. Носы не поцарапали? Ну, што яшчэ рабілі? Я была в гостях у подружки. Добра. Скажыце, у ягоды ходили? Ці у ягоды не ходите? Ходили. А скажите, на велике катались? А поднимите руки, дети, кто из вас в ТикТоке уже сидите? Ці ніхто ще? О, тиктокерши юные. А в лайках? Инстаграм? Еще не сидите? Ну и то добре. И скажите, детки, а шмат часу человек вот у телефоне сидит, много или нет? Много. А в компьютере много сидите, нет? Ну, теперь планшет. А вот давайте с вами, вы теперь у школу ці у садик ходите? Школу. Ой, памятаю школу. И что, у школу треба рано подниматься ці не? Да. Идите у школу. Едете. Кто на машине, кто на автобусе. Приехали в школу, уроки, да? Пришли до хаты? Ці не? Додому идете со школы ці не? Едете. Приехали. Что робите? Домашку или не? Да, молодцы. А после домашки что робите? Кушаем. А что еще робите? Отдыхаем, спим. Добро. А где час для Пана Бога? С утра и вечером. С утра и вечером. И в обед. Молодцы. Вот, детки, можно и в школу ходить, и гулять на улице. Але, коли вы кого-то любите маму и папу? Сильно-сильно? Молодцы. И для мамы с папой самый хороший подарок хочется подарить? А что тогда? Да.
Так хочаце для мамы з папай самы хорошы падарак? Малайцы. А калі любім пана Бога, дзеткі? Калі мы любім пана Бога, то для пана Бога таксама трэба самы вялікі падарунак зрабіць. Это знайсці, што для пана Бога? Час для молитв. Малайчынка, час, каб памаліцца. Не у мобільніках пасядзець, гэта класна. Не з друзьямі пагуляць, это ўсё трэба. Але трэба знайсці і час для пана Бога. Вось, калі мы кагосьці любім, калі хтосьці для нас самы дарагі, то мы будзем для яго рабіць самы лепшы падарак ці самы дрэнны? Самы лепшы. А самым лепшым падарункам для пана Бога будзе што? Время, калі мы знойдзем час для пана Бога. Запомнілі, дзеткі? Малайцы, а можно еще со старожитными поговорю? Можно со старшими? Разрешаете? Малайцы. А вы тогда посидите, бо я буду говорить долго. Умилованные у Христе Пану, браты и сестры. Давайте мы с вами подумаем. Вот калі приходим до костела. Сегодня как раз душа с детьми. Что батьки кажут детям подчас святой мши? Тихо сиди и слухай. Правильно, Тиня? Только тихо, не шум. Сяди и слухай, альбо сяди и гляди, что робить ксёндз. Ось мы приходим до костела на святую мшу. Чего мы приходим? Помолиться? Нехто каже так. А хтось скаже, я приходжу на святую імшу послухати сказання, бо ксьонз може буде пригожа говорити. Хтось лічить, що мша – гэта послухати казання, ось гэта самое головне. Хтось може так, дорогие мои, сказать, что вось прийти послухать, як пригожа спявають, что так аж поднимается настрой, выходишь. Мы думаем, что вось на мши гэта головне спевать. И ведаете, мы помоляемся. Бо вельми часто мы, выходячи з костела, може так бути, сьогодні казання було так собі, співали, не попадали у ноты. Мы ось мшу зв'язуємо з гэтым. А, дорогие браты и сестры, кожная релігія, ось центром кожної релігії з'являється поклонение. Что мы поклоняемся Пану Богу. А центром поклонения до недавнего было ахвяра, жертвоприношение. И вот уявите, 2000 годов тому назад израильтянин идти принести у ахвяру, принести на Пасху ягнё баранка. І ось, ведаеце, заразаюць гэта ягнём, а перад гэтым ён бярэ на цэлы тыдзень жыве з ім, глядзіць, дбае, каб з гэтым ягнём нічога не здарылася, каб яно было чыстае. Пасля нясе на сваіх плячах, прыносіць да святара, святар пераразае яму горла, выліваецца кроў у чашу. Эта чаша перадаецца другім святарам, яны выліваюць кроў на алтар. І вось у гэты момант складаецца ахвяра на алтары. І вось гэты, пасля ізраільцянін бярэ гэтае ягнё, каб ісці, засмажыць і з'есці са сваёй сям'ёй. І так ідзе і думае, ну, ў гэтым годзе Пасха не такая, як у мінулым. Не было такога эфекта эмоцый. Бог хоча ад нас эмоцый, чи Бог ад нас хоча ахвяры? Дорогие браты і сёстры, падчас кожнай святой мшы, што святар кажа? Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемагутны. Вот для чего мы приходим сюда на святую мшу. Не спевать, в первую чергу, не молиться, слухаючи Слово Божие, а скласти ахвяру на алтары. И что это за ахвяра? Иисус Христос, утоены у Найсвятейшем Сакраменте. Бо, дорогие браты и сестры, ось як я сьогодні з дітьми розважав про подарунок самый лепший, давайте з вами ось задумаємося, як часами буває.
Дзеці падыходзяць да мамы, там, ці да таты, да мамы, напрыклад, і кажуць: «Мама, што табе падарыць?» Мама кажа: «Ну, хачу, каб ты цэлы дзень быў сёння хорошым, паслушным». «Не, ну, мама, ну што ты хочаш? Я хачу, каб ты ў хаце прыбраў». «Не, ну, мама, ну што ты хочаш?» І тады што? Ідём там, можа, што намалюем, кветачку купім, цукеркі вось прынеслі маме. Ну, мама прыняла гэты падарунак. Але чаго мама хацела? А мы, як дарагія браты і сёстры: «Не, пане Божа, ну сёння нядзеля, сонца, можа, на рэчку паляжым. Ты ж усюды, пане Божа. Што з яму нядзелю на грыбы? Бог жа ж усюды. Вось табе будзе моя ахвяра, вось табе мой падарунак такі будзе». Бог ад нас не гэтага хоча. Ён хоча, каб вось тут на алтары мы склалі ахвяру. Дзеля чаго? Як гаворыцца, няхай пан Бог прыме ахвяру тваіх з рук на праслаўленне і хвалу імя свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу. Вось дзеля чаго складаецца ахвяра падчас святой імшы. Для праслаўлення імя Божага, імя Айца Нябеснага і для нашай карысці і ўсяго касцёла. Вось што мы складаем падчас святой імшы. І, дарагія браты і сёстры, не толькі святар, але кожны з людзей гэтую ахвяру складае, прыносіць Богу. Сёння мы з вами у Евангеліі чуем пра тое, як Jesús Христос кажа аб прабачэнні, што трэба прабачыць, трэба дараваць. І вось мне прыпамінаецца гісторыя, пра якую расказаў святар у 2012 годзе. Прыязджаў такі отец Джеймс Манджакал, вёў для нас ксяндзоў рэкалекцыі, і тады ён прывёў прыклад са свайго жыцця, што аднаго разу яго схапілі. Ну, людзі пэўныя, якім заплацілі за гэта, здзекаваліся над ім, мучылі яго. Ну і пасля вызвалілі яго, адпусцілі. І ён такі быў злы, ён хацеў, каб пакаралі тых, хто над ім здзекаваўся. Каб адпомсцілі, вот яны яму і зрабілі дрэнна, і каб ім. І вось біскуп ягоны кажа яму: «Ідзі на адарацыю. Ідзі да Jesúsa Хрыста». І ён, я не памятаю толькі, колькі ён часу быў на адарацыі, але пасля гэтай адарацыі ўсё, прабачыў. Дарагія браты і сёстры, эўхарыстыя — гэта ахвяра. Я ахвярую самога сябе Богу таксама. Бо можа так стацца, як у гісторыі аднаго чалавека. Ён жыў спачатку ў Кітаі, быў веруючым католікам, але маліліся яны падпольна. Ну, таму што ў Кітаі немагчыма вызнаваць хрысціянскую веру афіцыйна. І яны вечарам тайком, патаемна збіраліся на святой імшы. І аднаго разу міліцыя награнула, усе людзі паўцякалі, а ён, як гаспадар гэтага дому, застаўся, бо куды мог дзецца. І вось гэтага чалавека бяруць, садзяць у вязніцу 2 тыдні, пытаюць яго, хочуць, каб ён сказаў, дзе знаходзяцца святары. А ён маўчыць, таму што ведае, што калі скажу, дзе ёсць ксёндз, то тады яго схопяць, і ягоная сям'я, знаёмыя, блізкія не будуць мець святую імшу, ён церпіць. Праз 2 тыдні, глядзяць, што нічога не атрымліваецца, адпускаюць яго. І вось гэты чалавек праз пэўны час са сваёй сям'ёй пераязджаюць у Амерыку. Ходзіць ён на святую імшу кожны дзень і шчаслівы, што можа хадзіць, удзельнічаць у святой імшы. Але жывучы там, гледзячы на то, як там жывуць людзі, бачыць, што калі ты хочаш жыць лепей, то ты павінен працаваць, каб больш зарабляць. І ён пачынае ўжо буднімі днямі больш часу прысвячаць працы, а не касцёлу. Ужо буднімі днямі не ходзіць, толькі нядзеляй. Пасля прыходзіць нядзеля, калі пачынае апускаць, не хадзіць на святую імшу. Толькі на святы вялікія. І прыходзіць час, калі перастае хадзіць і на святы. Вось, дарагія браты і сёстры, што Бог хоча ад нас ахвяры скласці, а мы па-другому лічым. Таму яшчэ зразумейце такую праўду, што
Бог настолько любит нас, что Ён хочет до нас прийти. Вы задумайтесь, что Бог, створца свету, космосу, зорок, коли мы бачим усе гэтыя галактыкі, Ён стварыў, коли мы гэта верим. И вось Ён захотел быть с нами, близко кожнага з нас, утоеным у найсвятейшем сакраменте. И каже, я хочу прийти до тебе. Я хочу прийти в твое сердце. Дозволь мне. А мы кажем, не треба. Мы откидываем любовь Бога. Тому, дорогие мои, вось треба нам зразумець, што з'яўляецца сапраўднай ахвярай, што з'яўляецца пакланеннем тут падчас святой імшы. Ахвяра, якую мы складаем з вами. Таму хай гэтая ахвяра реально будзе моцнай. Хочу вам яшчэ такі прывесці прыклад, што я працую в 2 парафіях невялічкіх. Это окраина Гродненской области, Сморгонский район, там уже близко Минская область. 2 парафии, у одной там 450 верующих, у другой 280, 2 костёлы, один драўляны, другі цагляны. И вот у той драўляны костёл парафия поделена ракой. Некалькі вёсак знаходзяцца на другім беразе ракі. Так вось, люди, каб попасти на святую імшу, сядаюць на човен и пераплываюць. Вот так напрямую 1,5 километра, и оно в костёле. А по кругу 20 километров. И бабулька 70 годов бере, сідає в лодку, бере весло и до костёла. И нормально. Там ось. А мы маем машины, ровери, автобусы. А не маем часу. Такие мы забеганы, такие мы заняты. Треба иметь час для Бога. Дякую за великую магчымасць, что разом с вами могу молиться. Бачу твары ваши за 4 года не поменялись, дякувати Богу. Але толькі попрыгажэлі. Дякую за магчымасць, и что ксёндз Владимир запросил, что для вас промовить Слово Божие. Дякую за тыя ахвяры, якія будете складаць падчас святой імшы. Ну, тому что там вядём ремонты, там и костёл трэба, и маляваць, и оббивать вагонкой, ну, тому что не зусім добрым стане, але вельмі прыгожа там святыні. Таму, калі будете у тых сторонах, запрашаю. Там и природа прыгожа, ўсё можна убачыць. А парафіяне мяне такие, 60+, большасць, маладзіцы такие. Ну, и з імі мы молимся, прославляем Пана Бога. Тому захвочу усіх, каб мы знаходзілі час на прославление Пана Бога и складание для Его ахвяры. Амен. Вызнаем супольную нашу веру, веру одиного Бога, Айца Всемогутного, Створителя. Одиного Пана Иисуса Христа, Сына Бога, Зайца народженого, перед усіми веками, Бога Твого, святлого от светла, Бога соправного от Бога соправного, народженого и створенного, одиносутного Айцу, праз якого все сталось, и Он для нас людей, и для нашего избавления, стався чоловіком, укрижований так само за нас, при Понтскім Пілаті, був замучений, похований, і на 3-й день воскрес поводле Писания, и взошел на небо, сядить праворуч Отца, и знов прийде в хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворца, який Зайца і Сина походить, якому разом з Зайцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророка. Веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов, и чекаю воскрешения померлых и життя вечного в будущем свете.
праз Єсуса Христа, який воскрес і застався з нами у Евхаристії, що дає вічне життя, узнесем до Бога нашої молитви. Молімся за святий костьол, каб ён распаўсюджваўся па ўсёй зямлі і верна выконваў сваю місію. Цябе просім. Молімся за біскупаў усяго свету, каб яны з адвагою выступалі ў абарону чалавечай годнасці і кожнага зачатага жыцця. Цябе просім. Молімся за прадстаўнікоў улады, каб прынятыя імі пастановы забяспечылі лепшую будучыню для народа. Цябе просім. Молімся за семінарыстаў нашай дыяцэзіі, каб яны былі адкрытыя на святло Духа Святога і ўзрасталі ў ласцы свайго паклікання. Цябе просім. Молімся за людзей, якіх лічаць невылечна хворымі, каб яны цалкам даверыліся Божай міласэрнасці і для сваіх родных і бліжніх былі прыкладам вытрымкі і мужнасці. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы не забывалі кожны дзень дзякаваць Богу за атрыманыя ад Яго дары. Цябе просім. Молимся в интенции этой святой мши за святой памяти Шишко Станислав, першую годовину після смерти, просячи, каб дзякуючи ахвяры целой крови Иисуса Христа, он досягнул рады життя вечного в Володарстве Небесном. Тебе просим. Молимся за Беларусь, за всіх, весь народ Беларусі, який тут пребыває, каб в этот нелегкий час, який цяпер мы переживаем, с Божьим благословением перемянил людские сердца, каб не было агрессии, ненависти, але любовь, правду, каб человек шановал человека. Тебе просим. И занесем у тишине те интенции, с якими мы пришли на эту Евхаристию. Тебе просим. Усімагутны Боже, який навчаєш нас про своє слово і підмацовуєш хлібом життя, вислухай наші молитви учені, каб у своїх поводинах ми завсюди керувалися Твоєю волею і отримали радість вічного життя. Праз Христа, Пана нашого. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай ахвяру рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всем костюму. Милосердный Боже, выслухай наши просьбы и прими дары, якие мы Тебе складаем. Как тое, что каждый из нас ахвяровал Тебе на хвалу, служило усім на збавление. Праз Христа, Пана нашого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серце. Возносим их до Пана. Подякуем Пану. За правду и годно это и справедливо слушно и звавенно. Каб мы завсюди и усюди Тебе складали подяку, Пане святый Ойче, всемогутный вечный Боже. У Тебе мы живем, рухаемся и снуем, и в нашем земном вандровании завсюди отшиваем Твою добрыню.
і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо, маючы першыя дары духа, праз якога ты ўваскрасіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны удзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем, з радасцю ўсклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму еднасці з усім касцёлам. У першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолу Духа Святого, праз Христа просім Цябе ўсімагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и читаем Твое представление. Успоминаючи смерть и с мертвых повстания Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Александрам, біскупам Юзефам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія пастулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Твой ласка дышоў з гэтага свету. І дазволім убачыць свято аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзефам і абраннікам, са святымі апостоламі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа.
Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Молимся до Отца Небесного, як нас навчив Єсус Христос. Просим Тебе, Пане, збав нас до всього злого, дай ласкаво супокой у дні наші, да поможи нам у милосердності Твоей. Каб ми були завсюди вольні від граху і заховані до всяляка неспокою. Чекали исполнения счастливой надеи прийти Збавця нашего Иисуса Христа. О Твое благодарство и моц и хвала. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей одрать его с упокоем и едностью, який живешь и володаришь на веки вечные. Супокой Пана нехай завсюди буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Вось Єсус, баранок Божий, вось той, кто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на Его вечер. Пане, я не варты, каб Ты войшел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлен.
страны и наш Господь. И во тьме этой ты свет, ты надежда, где ее нет, миром жизнь наполняешь лишь ты. Нет таких, как наш Бог. Нет таких, как наш Бог. Грядет пора больших чудес, Господь прольет с небес благодать в этот город. Грядет пора больших чудес, Господь прольет с небес благодать в этот город. В этом городе ты Бог, для людей этих ты царь, для страны этой ты наш Господь. И во тьме этой ты свет, ты надежда, где ее нет, миром жизнь наполняешь лишь ты. Нет таких, как наш Бог. Нет таких, как наш Бог. Грядет пора больших чудес, Господь прольет с небес благодать в этот город. Грядет пора больших чудес, Господь прольет с небес благодать в этот город. В этом городе ты Бог. Шукаю твар твой, Пане мой. Шукаю твар твой кожный день. По тебе тужит душа моя. Шукаю слова твоего. Шукаю твар твой, Пане мой. Шукаю твар твой кожный день. По тебе тужит душа моя. Шукаю слова твоего. Ты веди за собой, Иисус, дышит твой. Ты веди за собой, Иисус. Ты веди за собой,
Помолимся. Просим Тебе, милосердный Боже, няхай моц небесного дару наполнить нашу душу и тело, каб нами завсюди кіровала Твоя ласка, а не наша схильность до злого. Праз Христа, Пана нашего. Пане Єсу, про заступництво Марії, Маті Твоєї, якая народила Тебе з любов'ю, а так само про заступництво святого Юсуфа, чоловіка довіру, який піковався Тобою після народження. Прошу Тебе у інтенції этого ненародженого дитяті, якое духовно хочу усиновить і якое знаходиться у небезпеці аборту. Прошу, дай його батькам любов і відвагу, каб яны не забивали свайго дитяті, а покинули яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дитяті прадвызначыў. Молитва за Айчыну, Маці Божией, Королевы Беларуси, дякуючи за Твою материнскую опеку, доверяем Тебе нашу Айчыну, нашу сучасность и будучыню. Няхай імкнення до супольного добра перемагає эгоизм и поделы. Няхай усе, хто кіруе нашей краінай, бачаць у Табе покорную слугу Иисуса Христа и вучацца служить и распознавать потребы своих громадянам. Каб Беларусь могла стать валадарством любови, правды, справедливости и супокою, где шануецца імя Твайго Сына і годнасць кожнага чалавека. Маці адзінароднага Божага Сына, які даў нам новую заповедь любові, як галоўны прынцып жыцця, выпрасі, каб мы сталі руплівымі будаўнікамі салідарнага свету, у якім любоў ператварае узброены канфлікты ў супакой, а цывілізацыю смерці ў цывілізацыю жыцця. Няхай наш народ заўсёды будзе верным Богу, валадару ўсяго свету, Маці еднасці і супакою, умацовай супольнасць Касцёла Твайго Сына, дапамажы, каб усе хрысціяне эмоцыю Духа Святога сталіся адною сям'ёю, сясцёр і братоў Езуса Христа, адзінага збаўцы свету, учора, сёння і навекі. О ласкавая, лютасцівая, о наймілейшая Панна Марыі, прымі наш давер, умацовай яго ў нашых сэрцах і складзі перад абліччам Бога, у Тройцы Святой адзінага, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Амин. Послухаем душпастырскія аб'явы. 40-гадзіннае набажэнства трывае надалей. Цяпер пасля благаслаўлення, пасля святой імшы будзе адноўлена адарацыя Найсвяцейшага сакраменту і будзе трываць да 13-й гадзіны, потым святая імша. У капліцы таксама будзе 15-й, тут у касцёле 16-й гадзіне святая імша, 18:30 і таксама сёння ў 23:15 перад поўначчу будзе крыжовы шлях тут у нашым касцёле і о 12-й гадзіне святая імша, чым распачнем святкаванне ўрачыстасці узвіжання святого крыжа. Запрашаем да удзелу, актыўнага удзелу у тым 40-гадзінным набажэнстве. Святы ружанец, на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак, парафіяльная ўрачыстасць, святыя імшы, нядзельны парадак з тым, што а гадзіне 18:30 вечарам падчас святой імшы будзе ўдзелены сакрамент біжмавання. І таксама гэта святая імша будзе галоўнай адпустовай святой імшой, поэтому запрашаем да ўдзелу. І ў нашай парафіі фэст, урачыстасць, поэтому гэта наш абавязак быць на святой імшы. Аўторак благаслаўлёных мучанікаў з Беларусі, серада нараджэння Найсвяцейшай Панны Марыі, чацвер Маці Божай Чэнстахоўскай, пятніца каралевы веравызнаўцаў, субота Маці Хрыстовай, нядзеля гадзіна 18 звеставанне Пана. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 14 верасня, панядзелак, як ужо нагадалі, урачыстасць абавязковае ўзвіжанне святого крыжа, святыя імшы о гадзіне 9, 11, 13. Пасля святой імшы адбудзецца ўрачыстая эўхарыстычная працэсія і 18 гадзіна, а гадзіне 16 святой імшы не будзе. Святую імшу о гадзіне 18 будзе цэлебраваць яго эксцэленцыя ксёндз біскуп Юзеф Станевскі, дапаможны біскуп нашай дыяцэзіі.
і падчас якой будзе ўдзелены сакрамент біжмавання. 15 верасня ўспамін Найсвяцейшай Панны Марыі Балеснай, 16 верасня ўспамін святого Карнелія, папы і кіпрыяна, біскупа мучаніка, 18 верасня ўспамін святого Станіслава Косткі, законніка. 19 верасня ад гадзіны 11 до 17 пры касцёле адбудзецца спатканне для дзяцей нашай парафіі з нагоды ўспаміну святого Станіслава Косткі, апекуна дзяцей і моладзі. Сардэчна ўсіх запрашаем. У днях ад 16 до 18 верасня перажываем квартальныя дні малітваў за дзяцей, моладзь, настаўнікаў і выхавацеляў. Касцёл заахвочвае ў гэтых днях да асаблівай малітвы ў гэтай інтэнцыі. Яшчэ раз напамінаем, што ужо распачалі новы катэхетычны год, нагадваем пра абавязак бацькоў рэлігійнага выхавання сваіх дзяцей. Таксама яшчэ трываюць запісы дзяцей і моладзі на лекцыі рэлігіі. Таксама нагадваем, просім аб дапамозе для вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні прадуктамі харчавання. Калі няма такой магчымасці, то можна злажыць ахвяраванне грашовымі сродкамі на патрэбы нашай духоўнай семінарыі. Сёння пры выхадзе з касцёла можна набыць новы нумар дыцэзіяльнай газеты «Слова жыцця», в якой можна знайсці шмат патрэбнай, цікавай інфармацыі. Заахвочваем інтарэсавацца жыццём касцёла на Гродзеншчыне і па-за яе граніцамі. Дзякуем усім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці парафіі, за вашыя дары, ахвяраванні на патрэбы таксама духоўнай семінарыі. Дзякуем усім за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці працай, ахвярамі і малітвамі. Таксама дзякуем за супольную малітву падчас гэтай святой імшы для ксяндза Уладзіслава, за вядзенне гэтага набажэнства 40-гадзіннага, хай Дух Святы асвячае ягоную прамову да кожнага з нас. Цяпер атрымаем Божае благаслаўленне і будзе адноўлена адарацыя Найсвяцейшага сакраменту. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Узбавча годна чти. Царю до небес светишь брат, но и сраги нам говерных ти. Дай силы помощь зесли нам, еднему в Троице владцы зем. Нех będzie chwała w każdy czas, niech
Святого. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и навеки вечные. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды и навеки вечные. Амен. Нехай буде прославлений найсвятейший сакрамент, правдивое тело и кровь Пана нашего Иисуса Христа, теперь и завсёды и навеки вечные. Амен. Во имя Отца и Сына и Духа Святого. Амен.